На МТЗ загінуў рабочы. Нашы крыніцы пацвярджаюць гэтую інфармацыю і паведамляюць падрабязнасці. Вопратка наматалася на свердзель і працаўніка разарвала на кавалкі. Афіцыйна пра трагедыю не паведамляюць. Пра падзеі дня распавядзем у аб'ектыве па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Болезнь любая здесь, в голове. Лукашенко абвінаваціў беларусаў, што яны няправільна носяць маски. Лукашенко не умирает, потому что он привился какой-то иностранной вакцины. Зараз заканадаўства яшчэ больш жорстка змянілася і стала страйкі праводзіць яшчэ складаней. Страйкуем ці працуем? Бітва меркаванняў наконт страйку 1 лістапада. Вайна з народам. Учора масавыя затрыманні гомельцаў, сёння суды над імі. Рэгіянальная акцыя па застрашэнні і невядома, ці будзе яна распаўсюджвацца на астатнія рэгіёны. У транспарце і ў крамах здымаюць абвесткі пра абавязковы масачны рэжым. А Лукашенко сёння падчас наведвання раённага шпіталю ў Лідзе заявіў, што ніколі не выступаў супраць нашэння масак. І дадаў, што беларусы носяць іх няправільна. Падрабязней пра масачную справу Ірына Карніенка. Дает работу. Ну давай я делаю эту, господи мой, что за Пеневич? Я вот без маски стою здесь, это что? Чыноўнікі разам з міністрам аховы здароўя Дмітрыем Пеневічам вучаць Лукашэнку правільна насіць маску. Падчас працоўнага візіту ў лідскі гарадскі шпіталь Лукашенко яшчэ раз нагадаў, што ніхто прымушаць беларусаў насіць маску або вакцынавацца не будзе. Болезнь любая здесь, в голове. Если только ты начал переживать по поводу этой болезни, умножай на 10. Течение болезни зависит от конкретного человека. Человек человеку рознь. Менавіта пасля лукашэнкаўскай крытыкі, цытата, наморднікаў, Міністэрства аховы здароўя адмяніла абавязковы масачны рэжым. І ўжо учора ды сёння па ўсёй Беларусі ў грамадскім транспарце і ва ўстановах знікаюць напаміны пра абавязковае нашэнне масак. Нават на ўваходзе ў некаторыя установы аховы здароўя больш няма гэткіх абвестак. Працягваюць беларусы насіць маскі ў грамадскіх месцах ці не, мы запыталі нашых гледачоў. Ехаў у 2 аўтобусах, 80% у масках, прычым не пад нос, а нармальна, уключаючы моладзь. У метро амаль усе ў масках. У Магілёве ў грамадскім транспарце аб'явы пра маскі не знятыя. Налепкі таксама вісяць. Маскі носяць не ўсе, але большасць. У Менску Менгарвыканкам адмяніў усе свае рашэнні аб абмежавальных захадах. У Магілёве, напэўна, яшчэ не паспелі. Паводле тэлеграм-каналу «Матолька памагі» распараджэнне здымаць абвесткі пра абавязковы масачны рэжым арганізацыі атрымліваюць зверху. На сайце Petitions BY 25 кастрычніка апублікавалі зварот супраць выдалення гэткіх абвестак. Такія дзеянні мясцовых выканаўчых і ўпраўных органаў, а таксама арганізацыяў грамадскага транспарту супярэчаць здароваму сэнсу, ды маюць усе прыкметы службовай нядбайнасці. Паводле Лукашэнкі, пры першай хвалі каранавіруса было больш захворванняў, чым цяпер, але нават афіцыйныя лічбы сведчаць пра адваротнае. За апошні дзень амаль 2000 новых пацыентаў, 16 чалавек памерлі. Таксама Лукашенко заявіў, што Беларусі не патрэбныя заходнія вакцыны. Іншае меркаванне ў лідараў дэмакратычных сілаў. Сегодня от лица всех демократических сил мы направили письмо руководству ЕС, странам-членам Евросоюза и руководству КОВАКС. Мы призываем в срочном порядке оказать помощь Беларуси в размере как минимум 1 миллиона доз вакцин. Пакуль улады адмяняюць абавязковае нашэнне масак у грамадскіх месцах, беларусы распаўсюджваюць відэа, як на могілках у Светлагорску бесперапынна рыюць яміны для пахаванняў, або як катафалкі збіраюцца ў чаргу ля патолага-анатамічнага бюро ў Менску. Сітуацыю ускладняе і адток кадраў з медыцыны. Дыскусію на гэтую тэму правялі сёння на YouTube-канале «Белые халаты». Вышестоящее начальство, у меня появилось такое ощущение, что оно работает как бы против тебя в каком-то свете. То есть пытается какими-то нормами, какими-то там приказами
лишить тех или иных премий или за что-то там наказать, какие-то проверки. Акрамя неабароненага становішча на працы і адсутнасці павагі, беларускія лекары з'язджаюць у іншыя краіны праз нізкія заробкі і дрэнны імідж беларускай навукі. А яшчэ праз палітычнае становішча. Около 100 врачей уже в Беларуси покинули свою работу в связи с тем, что либо им настоятельно это рекомендовали, либо им приказали это сделать, либо их запугали, либо еще что-то за участие в протестной деятельности, просто за высказывание своего мнения. З пачатку пандэміі каранавірусу дэфіцыт медыкаў у Беларусі вырас з 3 до 10 тысяч чалавек. Ірына Карніенка, Белсат. Ад 4 до 12 тысяч долараў каштуе мігранту з усходу нелегальны пераезд у Нямецчыну. Кліент загадзя пераводзіць грошы на дэпазітны рахунак гэтак званай турфірмы. Пра гэтую схему беларускага транзіта ўцекачоў нямецкія праваахоўнікі распавялі выданню Deutsche Welle. Мігранты прыбываюць у Беларусь самалётам, часта ў іх ёсць 30-дзённая віза. Калі набіраецца група, іх адвозяць да заходняй мяжы. Ужо на польскім баку уцекачы з дапамогай геалакацыі ў смартфоне вызначаюць месцазнаходжанне чалавека, які павязе іх далей. Апошні этап – польская-нямецкая мяжа. Яе мінаюць і пешшу, і таксоўкамі, і на грамадскім транспарце. У Нямецчыне мігранты робяць селфі ў якасці доказу прыбыцця. Пасля гэтага арганізатар падарожжа атрымлівае грошы з таго самага дэпазітнага рахунку. За мінулыя сотні польскія памежнікі зафіксавалі 582 спробы незаконна перайсці мяжу з боку Беларусі. У польскім сенаце сёння прынялі акт аб бяспецы дзяржаўнай мяжы. Цяпер будзе створаны фізічны бар'ер са спадарожнымі, электроннымі і тэлекамунікацыйнымі перашкодамі на мяжы з Беларуссю. Еўракамісія гатова дапамагчы Малдове пераадолець энергетычны крызіс. Краіна ўпершыню купіла газ не ў Расіі, а ў Польшчы. Аб'ёмы угоды невялікія, але палітычныя наступствы могуць аказацца адчувальнымі. Падрабязней Ігор Станкевіч. У Малдове энергетычны крызіс. Праз высокія кошты на газ краіна не падпісала доўгатэрміновай дамовы з «Газпромам». Праз дэфіцыт паліва малдаўскі ўрад увёў надзвычайнае становішча. А ўчора упершыню дамовіўся пра пастаўкі мільёна кубаметраў газу з Польшчы. Гістарычная залежнасць Малдовы будзе слабець. З гэтым звязаны прэсінг Расіі, якая імкнецца змусіць Малдову падпісаць новую дамову як мага хутчэй, каб звязаць Малдову вузлом залежнасці на найбліжэйшыя 20-30 гадоў. Менавіта столькі трываюць доўгатэрміновыя кантракты. У выходныя «Газпром» значна скараціў пастаўкі газу ў Еўропу праз тэрыторыю Беларусі па адной з галоўных нітак «Газпраму» «Ямал-Еўропа». Раней Владзімір Пуцін заявіў, што Расія гатовая нарасціць пастаўкі, але праз газаправод «Паўночная плынь-2». Такім чынам расійскі манаполіст змушае еўразвяз сертыфікаваць і ўвесці ў эксплуатацыю новую нітку газаправоду, мяркуе украінскі эксперт Владзімір Амельченко. Эта ситуация, она послужит хорошим уроком для многих политиков, для компаний европейских, которые сотрудничают с «Газпромом», что в сложной ситуации на «Газпром» не только нельзя рассчитывать, а наоборот. Надо понимать, что по максимуму «Газпром» использует эту ситуацию. Еўразвязу трэба зламаць залежнасць ад імпарту газу, якая за апошнія гады толькі нарастала, заявіла еўракамісарка ў справе энергетыкі на пазачарговай радзе міністраў энергетыкі краінаў Еўразвязу. Рада сабралася, каб выпрацаваць супольныя захады для стабілізацыі коштаў на паліва. Краінам ці дзяржаўным кампаніям прапануецца супольна купляць газ і рэзерваваць сховішчы. Гэта не заменіць набыцця газу прыватнымі кампаніямі. Чакаюць, што супольныя запасы будуць стварацца ў перыяды ніжэйшых коштаў, каб пастрахавацца на выпадак дэфіцыту. Скарачэнне транзіту газу праз тэрыторыю Беларусі адаб'ецца на напаўненні бюджэту, аднак беларускі ўрад пра гэта не кажа. Раней Владзімір Пуцін паабяцаў захаваць для Беларусі цэны на паліва пры ўмове стварэння адзінага рынку газу да снежня 2023 года. Па сутнасці, гэта такое прымушанне да інтэграцыі ў газавай галіне, калі гэта прывядзе да таго, што газ будзе каштаваць там $200. Ну, па сутнасці, гэта запрашэнне да паглынення эканамічнай сістэмы Беларусі расійскай дзяржавы, расійскім бізнесам. Сёння Беларусь набывае расійскі газ па $128 за 1000 кубаметраў. Пры цэнах у Еўропе больш за $1000. Ігор Станкевіч, Белсат.
Няма адзінства. Заклік зладзіць страйк 1 лістапада адны ўспрынялі з энтузіязмам, іншыя з крытыкаю. Калі не будзе салідарнасці, то не будзе і выніку. Прыклад падзеі гадавой даўніны, калі Святлана Ціханаўская абвесціла на 26 кастрычніка агульнанацыянальны страйк. Пра тое, што будзе сёлета і якія маем наступствы таго, што летась страйк не адбыўся, распавядзе Юлія Цельпук. У Літве Олег Майсеяў чакае атрымання статусу уцекача, бо летась на радзіме паверыў у перамены, браў удзел у кампаніі Ціханаўскай. Просматривая, отслеживая, вспоминая все, как было, да, конечно, я бы, наверное, не бегал с цветочками. Потому что диктатора убрать цветами, это просто нереально. Мацнейшым за кветкі меўся быць ціск на рэжым праз нацыянальную забастоўку. Летась 26 кастрычніка Олег заклікаў калегаў і сяброў далучацца. Вот это было мое обращение. Друзья, помните, что Бог не даст нам испытаний больше, чем мы сможем вынести. Мы должны показать этому режиму, кто на сегодняшний день хозяин в стране. Ребята, присоединяйтесь к забастовке. Вместе мы победим. Атрады АМАПу збівалі рабочых, якія збіраліся каля прахадных заводаў, прымусова зганялі ў цэхі. У маршы ўдзельнічалі пераважна работнікі гандлёвай галіны, пенсіянеры і студэнты. У той дзень сілавікі затрымалі каля 600 асобаў, страйкоўцаў і ўдзельнікаў стачкі пачалі звальняць. Канешне, тыя звальненні былі незаконны, нават калі сама працэдура страйка не была правільна аформлена. Прыцягненне да адказнасці прадпрымальнікаў, якія закрывалі свае кавярні ці іншыя бізнесы, таксама было незаконнае. Праз 3 дні пасля страйку затрымалі і Олега Майсеева. Флаги были, но были в рюкзаке. Ціснулі на бізнесоўца і чальца координацыйнай рады менавіта за далучэнне да стачкі. Приехали, почему-то конфисковали у меня там имущество, описали в квартире. Меня забрали 8-го, 5 суток просидел в карцере, 5 суток на Володарке, потом меня выпустили под подписку, потом задерживали на 20 суток за марши. Звальнялі каго за прагул, каго паводле незвязаных з працаю прычынаў. Адваката Сергея Зікрацкага, які бараніў сярод іншых зняволеных журналістак Белсату, пазбавілі ліцэнзіі. Як большасць бізнесоўцаў, палітыкаў і грамадскіх дзеячаў, ён эміграваў. Незаконным чынам звольненыя усе тыя, хто пацярпеў ад падобнага рода рэпрэсій, тыя, хто страціў бізнес, яны мусяць быць рэабілітаваныя і мусяць атрымаць пэўныя кампенсацыі. Страйкаваць зноў беларусаў заклікала каманда «Беларускае аб'яднанне рабочых» праз свой канал у Тэлеграме. Распрацавалі ўлёткі на любы густ, заахвоцілі верыць у перамогу. Мы готовы изменить нашу краіну. Мы готовы сказать, хопіць над нами здзеквацца. Мы готовы убить апошні цвік у вечка труны рэжыму. Беларускае аб'яднанне працоўных абвяшчае пачатак агульнанацыянальнай забастоўкі з 1 лістапада 2021 года. Мы спынім вытворчасці па ўсёй краіне, пакуль кожнае з 10 патрабаванняў не будзе выканана. Да абвесткі пра страйк актывісты далучылі асобную петыцыю з 10 патрабаваннямі да рэжыму Лукашэнкі, пад якімі падпісаліся выбітныя беларусы. Але закліку страйкаваць пакуль не падтрымалі іншыя арганізацыі дэмакратычнага руху. Юлія Цельпук, Белсат. На 12 асобаў павялічыўся спіс палітычных вязняў. Цяпер у Беларусі прызнаныя палітзняволенымі 833 асобы. Яшчэ тысячы без гэтага статусу застаюцца за кратамі праз палітычныя рэпрэсіі. Як, напрыклад, гомельцы, якіх учора затрымалі, а сёння судзілі. Пра вайну з народам у год народнага адзінства Валерый Руселек. Другі дзень масавых апун у Гомлі. За гэты час працаўнікі губазіку ды АМАПу затрымалі агулам прынамсі 30 чалавек за падпіску на каналы, прызнаныя лукашэнкаўцамі экстрэмісткімі. Дакладнай лічбы затрыманых, аднак праваабаронцы не ведаюць, як не ведаюць і пра суды над ахвярамі гомельскага палявання, якія калі і адбываюцца, то толькі ў закрытым рэжыме. Бадай адзінае, што вядома, гэта 15 сотняў для дачкі светлагорскага прадпрымальніка Анатолія Змітровіча, невядомыя і дакладныя прычыны хапуна.
У уладаў ёсць свая нейкая логіка, і яе не заўсёды можна разгадаць. Пакуль гэта выглядае як такая рэгіянальная акцыя па застрашэнні, і невядома, ці будзе она распаўсюджвацца на астатнія рэгіёны, ці гэта прыдумка мясцовага кіраўніцтва. У іншых рэгіёнах сітуацыя не лепшая. Дзе не хапаюць, там здзекуюцца са схопленых раней. Гэтак у горадні ўжо 7,5 месяцаў у турме літаральна гнояць журналіста Дзяніса Івашына, ствараючы яму невыносныя умовы. Следчых дзеянняў з палітычным вязнем практычна не праводзяць, затое Івашына рэгулярна кідаюць у карцар. В карцер фактично дозволяется брать только там элементарные сродки гигиены и все. Навык там свои речи некие немагчыма. Ну, конечно, так, ёсць праблема са здароўем. Як я уже там писала, казала, перабой сардэчнага рытму, который ён адчувае. Татальнае вынішчэнне іншадумства. Менавіта гэтак ацэньваюць сітуацыю ў Беларусі на самым высокім міжнародным узроўні. Сітуацыю з правамі чалавека ў нашай краіне абмеркавалі на паседжанні 3-го камітэту Генеральнай асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. У размове з Белсатам адмысловая спавяшчальніца ААН аб сітуацыі ў Беларусі Анаіс Марэн катэгарычная. Рэжым Лукашэнкі літаральна выпальвае пад корань усю грамадзянскую супольнасць у краіне. Тут не только правозащитники, журналисты, адвокаты и так далее, но вообще все, что где может произойти публичные дебаты, да, там какое-то там пространство для свободной жизни свободных людей, вот уже исчезло полностью. Між тым, незважаючы на рэпрэсіі, як падкрэсліла ў часе паседжання УААН, нашая суайчынніца, нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч, беларускае грамадства, цытата, не адмовілася ад мары жыць у свабоднай краіне. Канец цытаты. Валер Руселік, Белсат. Спачатку прымусова пасадзілі самалёт Ryanair, а цяпер самі высвятляюць прычыны пасадкі. Дэпартамент авіяцыі Беларусі папрасіў міжнародную арганізацыю грамадзянскай авіяцыі ІКАО даць звесткі аб'ектыўнага кантролю з борта самалёта. Информация необходная для вызначения причины принятия командиром паветранага судна рашэння об пасадцы самолета ў Менску. Выніковая справаздача міжнароднай арганізацыі грамадзянскай авіяцыі пра інцыдэнт з прымусовай пасадкай самалёта Ryanair у Менску можа быць гатовая 12 лістапада. Але пакуль для высноваў расследавальнікам бракуе інфармацыі. Рэйс Ryanair Афіны-Вільня 23 траўня змушана сеў у Мінску пасля ілжывага паведамлення аб небяспецы. Пасля пасадкі сілавікі затрымалі пасажыраў, былога рэдактара тэлеграм-каналу «Нехта» Рамана Пратасевіча і ягоную сяброўку Соф'ю Сапегу. Пасля гэтага Еўразвяз забараніў беларускім авіаперавозчыкам выкарыстоўваць сваю паветраную прастору. Прэмію Free Media Awards атрымаюць сёлета беларускія журналісты. Фонд «Цайт» абвясціў, што ўзнагароджвае Кацярыну Барысевіч і Тутбай, Беларускую асацыяцыю журналістаў, Наталью Лубнеўскую з нашай Нівы, Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову з Белсату. Нашых каляжанак затрымалі 15 лістапада падчас вядзення стрыму з акцыі памяці Рамана Бандарэнкі. Журналістак абвінавацілі ў арганізацыі рыхтавання дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. 18 лютага суддзя Наталля Бугук пакарала Кацярыну і Дар'ю 2 гадамі пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. Такія падзеі прынёс гэты дзень. Развітваюся са гаспадарствам з пажаданнямі спакойнага, прыемнага вечара. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.